Вы б не нарадзіліся, калі б не вірусы. Без старажытнага віруса вас, мяне, як і ўсяго чалавецтва, не было б на гэтым свеце. Бо ніводная жанчына на планеце не змагла б нарадзіць дзіцяці. Так, мы жывем дзякуючы вірусам. Вы здзівіцеся, але каля 8% нашай ДНК гэта гены старажытных вірусаў. Мільёны гадоў вірусы заражалі нашых продкаў, сысуноў. І некаторыя з гэтых вірусаў пакінулі свой след у геноме чалавека. Частка гэтых вірусных генаў адказваюць за тое, як фармуецца пляцэнта. Адмысловы бялок, сінцытін, прымушае каморкі, клеткі злівацца разам, каб сфармаваць ахоўны слой вакол эмбрыёна. Гэта её вонкавы слой пляцэнты, сінцытія трафабласт. Без гэтых вірусных генаў эмбрыён не змог бы стаць дзіцяці, ды нават прымацавацца да маціцы. Ніякай цяжарнасці, ніякіх дзяцей, ніякага чалавецтва. Такі вось вірусны падарунак. Кожны з нас плён той старажытнай інфекцыі. Мы літаральна жывем ва ўсясвеце вірусаў, як і вірусы жывуць у нашым. Большасць з іх нам не шкодзяць, наадварот, яны дапамагаюць нам жыць, бо яны частка нас. А больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Smash.